Владимир Степанович, телеканал «Беларусь-3» віншуе вас з юбілеем. А ці правда, Владимир Степанович, тое, што дзённікі бацькі падштурхнулі вас да пісьменніцтва? Дарэчы, магу я вам по секрету всему свету. Я вёў дзённік этого года, юбилейного. Целый год. У меня 2 блокноты списаны. Там мои пачуцці, там мои вандроўкі, там мои сустрэчы, там мои клопоты, там мои, может быть, и слезы, и усмешки. И я назвал этот дзённік «Усякі дзень апошні». Сябры мои, давайте жить по-людску, по-чалавечы сёння. Тады будзе і мінулае выдатнае, будзе пра што прыгадаць. І з радасцю мы будем сустракаць новый день. Эпіграфам я ўзяў да этого свайго дзённіка словы майго любімага Янкі Брыля «Добра ў старасці быць маладым». Вот такая чакаецца новая моя кніжка. А хто тыя людзі, дзякуючы якім вы паверылі ў сябе як у пісьменніка? Перш за ўсё, это мои шолкаўцы. Я ж пра іх пачаў пісаць першыя мои заметкі яшчэ ў 5 класе. Яны, па сутнасці, далі штуршок бачыць людзей, пісаць пра іх. Я б з вялікім задавальненнем запрасіў бы на свой юбілей Максіма Танка. Як я яго люблю, як я яго паважаю. Паэзію Івана Шамякіна, Івана Чыгрынава, Барыса Саченку, Петруся Макаля, Анатолія Вярцінска, Васіля Вітку, Павла Ковалёва. Боже мой, як яны паважалі, любілі мяне. Владимир Степанович, сярод вашых кніжак расповеды пра вядомых у краіне асоб. А як робяцца людзі вашымі героямі? Жанр дакументальнай літаратуры вельмі адказны і вельмі сур'ёзны жанр. Ты сустракаешься не з прыдуманым героем, не з сабраным нейкім вобразам, а жывы чалавек. І такім чынам напісалася немало дакументальных аповесцей пра Ігора Лучынка, басанож па зорках, пра Марыю Захарэвіч, вядомую артыстку, нарачанская чайка, пра маму, пра бацьку, пра акадэміка Купрэвіча, які ад настаўніка вырас да прэзідэнта Акадэміі навук. Я абагачаюся гэтымі людзьмі. А як магчыма 42 гады кіраваць дзіцячым часопісам і заўжды заставацца ў цэнтры таго, што цікава кожнаму новаму пакаленню дзетак? Вы не поверите, ніводнага экземпляра вясёлкі няма, каб это нешта паўтаралася. Мне здаецца, што кожны год мы новыя тэмы, таму што новыя чытачы, яны прыходзяць з новымі патрабаваннямі. Вот сучасным дзецям мы даем адразу некалькі праектаў. Калі ласка, і потом сила вясёлкі ў тым, што мы шукаем лепшыя мастацкія творы і на мастацкім слове, беларускім смачным слове выхоўваем нашых чытачоў. Владимир Степанович, а як вы адчулі ў сябе гатоўнасць да таго, каб стаць на чале абароны правоў дзяцей? Я ўжо працаваў у вясёлцы, праблемы дзяцей мне былі блізкія, і калі пачалі ствараць беларускі дзіцячы фонд і прапанавалі мне ўзначаліць, я адчуў, што это маё. Я павінен заглыбіцца ў праблемы дзяцей. Я член нацыянальнай камісіі па правах дзіцяці, прымаем удзел у абмеркаванні вялікіх праблемаў дзіцячых, я ў курсе справы. І это дапамагае мне у працы з дзіцячым фондам. Мне падаецца, што ваш юбілей натхніў вас на нешта незвычайнае. Я вельмі чакаў эту кнігу. Гістарычныя асобы Марына Мнішак и уже Дмитрий, не устрімаюся, каб не похвалиться. Только что з Москвы пришла хорошая вестка, приемная для мяне. Міжнародная асацыяцыя дзіцячых фондаў, якую узначальвае вядомы пісьменнік, акадэмік Альберт Ліханаў, присвоили мне гоноровое высокое звание «Рыцарь детства».